Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 103. Мікрараён Паўднёвы, дэпо 1. Наступны прыпынак. Вуліца Терахоўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Терахоўская. Наступны прыпынак. Вуліца Падлесная. Наступны прыпынак. Вуліца Падлесная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Падлесная. Наступны прыпынак. Вуліца Дубраўная. Наступны прыпынак. Вуліца Дубраўная. Зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Дубраўная. Наступны прыпынак. Хімы. Наступны прыпынак. Хімы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Хімы. Наступны прыпынак. Шпіталь. Наступны прыпынак. Шпіталь. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Шпіталь. Наступны прыпынак. Крышталь. Наступны прыпынак. Крышталь. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Крышталь. Наступны прыпынак. Завод хімічных вырабаў. Наступны прыпынак. Завод хімічных вырабаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод хімічных вырабаў. Наступны прыпынак. Завод сантэхнарыхтовак. Наступны прыпынак. Завод сантэхнарыхтовак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод сантэхнарыхтовак. Наступны прыпынак. Першая школа. Наступны прыпынак. Першая школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Першая школа. Наступны прыпынак. Вуліца 9 мая. Наступны прыпынак. Вуліца 9 мая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца 9 мая. Наступны прыпынак. 35 мікрараён. Наступны прыпынак. 35 мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. 35 мікрараён. Наступны прыпынак. Вуліца Ленінградская. Наступны прыпынак. Вуліца Ленінградская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Ленінградская. Наступны прыпынак. Другая школа. Наступны прыпынак. Другая школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Другая школа. Наступны прыпынак. Вуліца Міжнародная. Наступны прыпынак. Вуліца Міжнародная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Міжнародная. Наступны прыпынак. Тлушчакамбінат. Наступны прыпынак. Тлушчакамбінат. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Тлушчакамбінат. Наступны прыпынак. Вуліца Лугавая. Наступны прыпынак. Вуліца Лугавая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Лугавая. Наступны прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Наступны прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Плошча Леніна. Наступны прыпынак. Цырк. Наступны прыпынак. Цырк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Цырк. Наступны прыпынак. Фабрыка 8 сакавіка. Наступны прыпынак. Фабрыка 8 сакавіка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Фабрыка 8 сакавіка. Наступны прыпынак. Універмаг Гомель. Наступны прыпынак. Універмаг Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Універмаг Гомель. Наступны прыпынак. Універсітэт імя Францыска Скарыны. Наступны прыпынак. Універсітэт імя Францыска Скарыны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца.
Припинок. Університет ім'я Франциска Скарини. Наступний припинок. Гостиниця «Турист». Наступний припинок. Гостиница «Турист». Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Гостиница «Турист». Наступний припинок. Открытое акционерное товариство «Рамбеттехніка». Наступний припинок. Открытое акционерное товариство «Рамбеттехніка». Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Открытое акционерное товариство «Рамбеттехніка». Наступний припинок. Вулиця Тимофеенки. Наступний припинок. Вулиця Тимофеенки. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вулиця Тимофеенки. Наступний припинок. Вулиця Чангарської дивізії. Наступний припинок. Вулиця Чангарської дивізії. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вулиця Чангарської дивізії. Наступний припинок. Підприємство «Гарелектротранспорт». Концовий. Наступний припинок. Підприємство «Гарелектротранспорт». Концовий. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Підприємство «Гарелектротранспорт». Концовий.